З курапатаў пайшло новае беларускае адраджэнне. Это рэальны факт, пацверджаны на працягу ўсіх гэтых гадоў, што курапаты, яны маюць значэнне не толькі ў нашым нацыянальным беларускім сэнсе. Калі адкрыццё курапатаў так паўздзейнічала на нацыю, як узрыв атамнай бомбы, бо закранула глыбінныя пласты маральнасці беларусаў, пачуццё справядлівасці. Гэта прывяло да стварэння Народнага фронту і цэлага руху. Гэта адзін аспект, нацыянальны. Але ёсць яшчэ другі аспект. Аспект, я б сказаў, агульначалавечы, звязаны з камуністычным генацыдам. Бо тое, што вытваралі камуністы ў 20-х, у 30-х гадах, у час вайны, яны пазнішчалі дзесяткі мільёнаў людзей. І што? У 50-х гадах, калі адбыўся 20-й з'езд КПСС, камуністы раскрылі культ асобы Сталіна, які яны фармулявалі, і фактычна ашукалі ўсё грамадства. Яны прадставілі гэта так, што ва ўсім быў вінаваты Сталін і група людзей вакол яго, якія сказілі партыйную лінію і якія расстралялі шмат партыйных дзеячоў, шмат сумленных камуністаў. І вот цяпер партыя на чале з Хрушчовым гэтыя памылкі прызнала адкрыта перад народам і гэтак далей. І ўдалося людзей ашукаць. Бо скрыты быў факт генацыду, скрыты факт, што дзесяткі мільёнаў невінных людзей забілі проста, знішчылі. Пра гэта як бы між радкоў гаварылася. Але калі Гітлер, калі фашысты пацярпелі паражэнне ў час вайны, то Нюрнбергскі працэс аперыраваў фактамі. Канкрэтныя факты, канкрэтныя людзі, концлагеры, здымкі, ўсё гэта, бо суд не можа толькі на аснове нейкіх думак і толькі нейкіх сведкаў гаварыць. Яму патрэбныя улікі. Вельмі важна. Калі нейкі крымінальнік забіў чалавека, і нават калі быў сведка, то это яшчэ не падстава для суду яго асудзіць. Трэба уліка, трэба труп. Так вот, шмат сказана пра сталінскія рэпрэсіі было, што вот столькі людзей пацярпела, але гэта ўсё тэорыя, это ўсё ў пустаце было. Калі справу давесці да суда, то суда не можна было суд зрабіць, таму што няма улік. Так вот, курапаты знайшлі трупы, яны знайшлі улікі, сотні тысяч расстраляных людзей, з кулямі, з наганамі, ўсё знойдзена. І гэта для КГБ, для Савецкага Саюза, гэта быў асінавы кол. У іх была паніка, і пасля курапатаў яны не маглі аправіцца, бо тады ўсё пайшло. Тады пачалі публікацыі, тады і ў Петербургу, ўсюды, тады і быкаўню ў Кіеве адкрылі, ўсё пайшло. Але пачалося ўсё з курапатаў, знайшлі труп, які камуністы закапалі, пра які маўчалі. І вось гэта уліка да суда над камунізмам, над расейскай ўсёй уладай, бо гэта ёсць сведчанне генацыда, які быў створаны над народам. Цяпер улада ў Расіі – это улада КГБ. Это нашчадкі тых, якія стварылі гэтыя курапаты. І над Лукашенко таксама, гэта іхная крэатура, гэта таксама чалавек з КГБ, і яго КГБ правяло да ўладу, і для іх курапаты бяльмо. І это яны не знаюць, што рабіць, бо гэта ўжо сусветна вядома. Папробавалі дарогу прабудаваць праз яе. Быў вялікі скандал, там і ў палатках людзі жылі, і пад трактары клаліся. Усё правялі дарогу, але не атрымалася знішчыць курапаты. Увесь час там, асабліва кансерватыўна-хрысціянская партыя, яна взяла апеку над курапатамі, і там стварылі мемарыял, народ там ставіць крыжы, там 1000 крыжоў стаюць усё. Але мала, ведаюць людзі, даём інфармацыю. Увесь час гэтыя крыжы знішчаюць. Увесь час. Ужо іх было 1000 знішчана, 1000 пастаўлена нанова. Увесь час ідзе вайна вот на такім узроўні. Злавілі тых людзей, якія гэтым займаюцца. Хто аказаліся гэтыя людзі? Дзеці кагебістаў. І іх не просто, якія там права зараз у рэжыме. Іх просто не судзілі. Але высветлілася, што это дзеці кагебістаў рабілі. Атака ідзе з усіх бакоў. Знайшлі нейкія там маскоўскія фірмы, пабудавалі там рэстаран у ахоўнай зоне, а рэстаран гэта з інтымнымі пабудовамі, бардэль фактычна, вось. Разумееце, это каб апляваць, каб это зняважыць, каб это абнізіць, каб это нехта хіхікаў, каб там былі людзі, якія будуць там швэндацца па гэтых крыжах. Это робіцца ўсё спецыяльна. Вот. Таму ідзе з усіх бакоў такая атака на вот
гэтае месца геноцида і фактычна ахоўвае толькі грамадскасць, якая больш-менш інфармавана і якая здольна ісці на ахвяры.